Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. А як ви лічите, ад якого занятку нельга адарваць дзяцей? Ты про самый любимый заняток усіх дзяцей пытаешься? Так, што любяць усе дзеці на зямлі? І ми так само. А мы хіба не дзеці? Я лічу, что самый любимый заняток дзяцей – гэта глядзець мультфільмы. Глядзець мультики дакладна. Моя любимая справа. Я могу рабіць гэта з самай раніцы до позняга вечара. Толькі вось дарослыя так не дазваляюць рабіць. Вы правильно адказалі. Мультики любят дети со всего свету. Скажу по сакрэце, что и многие дарослые не адмовяцца паглядзець мультики разом со своими малымі. А я гэта даўно заўважыла. Дарослыя толькі выглядаюць сур'ёзнымі, а на самой справе яны такія ж дзеці, толькі вялікія. І як усе дзеці, дарослыя з задавальненнем сочаць за сюжэтам мультыплікацыйнай гісторыі і суперажываюць яе героям. А вы ведаеце, як называюцца людзі, якія ствараюць мультфільмы? Аніматары! А працэс стварэння мультфільмаў называецца анімацыяй ці мультыплікацыяй. А вы ведаеце, колькі гадоў таму з'явіўся першы беларускі мультфільм? 50 гадоў таму. Значыць, вашы бабулі і дзядулі маглі быць першымі гледачамі гэтага фільма. Ой, як мне хочацца даведацца, што гэта быў за мультфільм. Сёння ў нас ёсць магчымасць не толькі даведацца пра назву, але і паглядзець той самы мульцік. Паглядзець? А чаму не? Гледачы добраранка могуць глядзець толькі самыя-самыя лепшыя мультфільмы. Нязнайка паэт. Такую назву меў першы мультфільм, створаны на кінастудыі «Беларусьфільм». Як? Той самы Нязнайка? Так, беларускай студыі даручылі стварыць адну серыю гісторый пра Нязнайку і яго сяброў. І трэба абавязкова назваць імя рэжысёра гэтага мультфільма. Уладзімір Голікаў. Ён са сваёй камандай цудоўна справіўся з даручанай працай. І з таго часу кінастудыя «Беларусьфільм» пачала сваю мультыплікацыйную гісторыю. Давайте зараз жа паглядзім гэты знакаміты мультфільм. Сябры, сустракайце, Нязнайка паэт. Цудоўны мульцік. Мне падалося, што я сама жыву сярод гэтых вясёлых чалавечкаў. А вы ведаеце, як з'явіўся вобраз Нязнайкі? Трэба абавязкова нагадаць, што прыдумаў гэтага героя пісьменнік Мікалай Носаў. Аўтару было даволі проста пісаць гісторыі пра такога хлопчыка. Чаму? Сам жа ён быў дарослым ужо. Ёсць меркаванне, што хлопчык Нязнайка вельмі нагадвае сына знакамітага дзіцячага пісьменніка. Знешне ці па характары? У Мікалая Носава быў сын Пеця. Валасы ў хлопчыка былі такія ж непаслухмяныя і кудлатыя. Як у Нязнайкі? Менавіта так. І сам Пеця быў няўрымслівым і дапытлівым. І, напэўна, ён вельмі любіў фантазіраваць. Правільна. Гэты дар хлопчык атрымаў ад свайго бацькі дзіцячага пісьменніка. Петя Носаў быў вельмі таленавітым. Увесь час спрабаваў сябе ў розных кірунках. Ён і вершы складаў, і маляваў, і спяваў. А калі вырас, стаў знакамітым фотографам і фотакарэспандэнтам. Атрымліваецца, што ў знакамітага Нязнайкі быў прататып. Прататып – гэта сапраўдны чалавек, вобраз якога стаў асновай для стварэння літаратурнага персанажа. А вось мне цікава, я магу стаць прататыпам якога-небудзь героя? А чаму толькі ты? Мы ўсе можам стаць цудоўнымі прататыпамі. Толькі трэба быць вельмі таленавітымі і адметнымі. Тады больш шансаў стаць узорам для пераймання. І больш шансаў стаць героем кнігі ці мультфільма. Я хацела, каб у мультфільме майго прататыпа звалі не Кася. А як? Ну, якім-небудзь больш складаным імем. Касіяпея? Можа і так, ці яшчэ лепш прынцэса Касіяпея. А ты хочаш стаць гераіняй пластылінавага мультфільма ці лялечнага? Пластылінавага? Не, мяне з пластыліна ніхто вылепіць не зможа. Гэта чаму? Няма нічога прасцей. Галава і два доўгіх вухі. Давайте зараз жа і паспрабуем зляпіць нашу Касіяпею. Не-не-не, лепш паспрабуйце пластылінавым зрабіць Лесіка. Тады будзеш лялькай з тканіны? Ну добра, возьмем кавалачкі прыгожай тканіны са старой сукенкі. Ой-ой-ой, гэта не варыянт. Лепей проста намалюйце мяне. Хіба такіх мультикаў не бывае? Бывае. Дарэчы,
Першыя мультфільмы былі менавіта такімі. Кожны рух героя дакладна перадавалі на спецыяльнай паперы. Так, а потым у кадры рухі былі плаўнымі. Яшчэ складаней было з лялечнымі ці пластылінавымі героямі. Няўжо хтосьці зараз робіць такія мульцікі? У наш час столькі камп'ютараў. Вядома, зараз часцей ствараюць мультфільмы з дапамогай камп'ютара. Але ўсё роўна, для таго, каб мультфільм палюбіўся гледачам, нязменным застаецца добры сцэнарый, цікавыя вобразы герояў і прыгожае агучванне фільма. У апошні час агучваць мультыплікацыйных герояў даручаюць знакамітым акцёрам ці спевакам, таму што справа гэта вельмі карпатлівая і дакладная. Я разумею, што стварыць адзін мультфільм бывае складаней, чым зняць звычайную кінакарціну. Усё так, таму што тут дакладнасць павінна быць ва ўсім. Міліметр у міліметр. І перад такой адказнай справай трэба добра-добра адпачыць, набрацца сіл і дэталёва ўсё абмеркаваць. А яшчэ лепш адправіцца на канікулы да сваёй бабулі. Я не ведаю, ці адпраўляюцца рэжысёры-аніматары ў госці да сваіх бабуль перад тым, як распачаць працу над новым фільмам, але менавіта так зрабіў герой яшчэ аднаго беларускага мульціка. А што з гэтага атрымалася, мы паглядзім разам. М, 25 помножить на 6. Лесік, а што ты за матэматыку зранку распачаў? Я ва ўсім люблю дакладнасць і знайшоў інфармацыю, што ў мультфільме мяняецца прыкладна 25 малюнкаў за 1 секунду. За 1 секунду? Лесік, ты нешта многа налічыў. Усё так. Чым больш малюнкаў, тым больш натуральнымі для нашых вачэй здаюцца рухі персанажаў. Так, яны рухаюцца як жывыя. Дык вось, каб стварыць мульцік, які доўжыцца прыкладна 6 хвілін, спатрэбіцца падрыхтаваць больш за 9 тысяч малюнкаў. Ой, мульцік, які доўжыцца ўсяго 6 хвілін, вельмі маленькі, хаця быў у 2 разы даўжэйшым. Значыцца, і малюнкаў спатрэбіцца ў 2 разы больш. Усё так. Мастакам-аніматарам трэба будзе яшчэ больш працаваць. Цікава, а за які час ствараецца мультфільм? Такі невялікі мульцік ствараюць прыкладна за 8-13 месяцаў. Ого, амаль год трэба працаваць, каб гледачы ўбачылі новы мультфільм? Прыкладна так. І гэта пры тым, што стварае яго вялікая каманда. Не менш за 30 чалавек, а то і больш. Я цяпер яшчэ уважлівей буду глядзець мультфільмы і з яшчэ большай павагай ставіцца да іх аўтараў, стваральнікаў. Дзяўчынкі і хлопчыкі, можаце сёння даведацца ў сваіх сяброў, які мультфільм у іх самы любімы. І спытайцеся, ці ведаюць яны, хто яго стварыў і чыя галасы агучвалі герояў. Напрыклад, для агучвання беларускага музычнага мультфільма «Квака-задавака» запрасілі спевакоў знакамітага ансамбля «Песняры». А вось мультфільм «Светлячок і Расінка» сваім любімым абавязкова назавуць «Вашы бацькі», а агучвала Светлячка цудоўная беларуская актрыса Рэгіна Дамброўская. Сябры, а для тых, хто любіць прыгожыя і добрыя мультфільмы, адкрыю сакрэт. Ваш любімы мультфільм пра Расінку і Светлячка пакажуць заўтра ў калыханцы. Нават уявіць цяжка, што гэты мультфільм ствараўся без дапамогі камп'ютараў і ўсе спецэфекты рабіліся ўручную. Але ўжо некалькі дзясяткаў гадоў яго з задавальненнем глядзяць і дзеці, і дарослыя. Гэта так. А нам час разведвацца і бегчы на заняткі. Віншуем усіх з днём беларускага кіно і асаблівыя віншаванні беларускім аніматарам. Цудоўнага ўсім дня! І да сустрэчы зранку У нашым добраранку!